зноў некалькі слоў пра санкцыі думаю што мы чулі з вамі аб тым што еўрапейскі союзаюз адкладывае прыняцце чарговага санкцыйнага пакету адносінных да рэжыму лукашэнкі за рэпрэсіі супраць беларускае грамадства і-за саудзел у агрэсіі супраць Українін. Вельмі час заздаюць пытанне, а чым займаюцца дэмакратычныя сілы у дадатку таго, што трэба правоіць шмат міжнародных сустрэч, дзе трэба проста лабаваць прыняцце тых ці іншых пытанняў. І м, пера тым, як прыходзіць на гэтай сустрэчы, безумоўна, трэба рыхтаваць адпаведныя матэрыялы. Я хацеў бы можа сёння карыстаючыся гэтай нагодай прадэманстраваць вам некалькі з іх. санкцыі. Мы разумеем, што прымае іх Еўрапейскі союз. Іх могуць прымаць міжродналізацыя працы, гэта знаходзіцца на разглядзе. Іх могуць прымаць канкрэтныя краіны, якія маюць нацыянальныя інструменты санкцыі. з іх вылучаются санкцыі злучанай Штау Амерыкі. Апоошнім часам Канада прыняла чарговы паект пакет Великарытанія, але таксама і нацыянальныя санкцыі могуць прымяняць сябры члены Ееўрапейскага союззу, Напрыклад, Польча, літва, Латвія Эстоні і чэхія якая дарэчы зараз прымае свой акт магніцка які пачне дзейнічаць з наступнага года і дзеля таго каб гэтыя санкцыйныя інструменты працавалі таксама павінны быць напрацаваны адпаведныя адпаведны дакументы так вось мы прадставілі еўрапейскім партнёрам адпаведнай санкцыйнай прапановы перадусім список суддзяў якія у выносили судовые рашэнні супраць беларусаў якія выступили супраць войны во ва Украине и гэтай судьей я просто показываю вам прыклад ну бяру открываю сторонку сотников Анаттолий Г григорьевич гомельский региональный суд судья тут на английской мове ён выносіў рашэнне у адносінах до нтона малыгі 33 года у драгічыне сувязі з тым что ён выступал супраць войны во ва украіне и так мы можем з вами открывать кожную старонку напрыклад судя гладкий николай Николаевич гладкім николай николаевич 63 -го года нараджэння ён фактычна прыняў рашэнне у адносінах до да, жыхара кобрна у владимира кковава и в ы гэты суддзя якіх мы прапанавалі зараз 24 павінна быць на яго дакладная інфармацыя на рускай англійскай беларускай мовах дата нараджэння і таксама абгрунтаванне чаму менавіта ён павінен трапіць у санкцыйны с списокак Так што 24 суддзі яны ў перспектыве список пропагандыстаў режима лукашэнкі якія у сродках масавай інрмацыі режима спраўджваюць вайсковую агрэсію ваенную агрэсію рас россии супраць украіна а таксама спраўджваюць рэпрэсіі супраць беларускае грамадства і гэты список падрыхтаваны ўжо 20-20 асобаў 20 ну давайте паспрабуем кагосьці тут перша хто нам трапіць безпалы сергей михайлович у Чтаем, што ён з'яўляецца галоўным рэдакторам гомельскай праўды. Таксама апраўджваў спраўджую агрэсію супраць У Україніны і рэпрэсію адносінак да беларускага грамадства. Магу сказаць гігін Ваадім, ці не ведаююць не ў санкцыях яшчэ, ну нават сам здзіўлены. Ка гігін Вадім Францавіч, вось яму прывітанне 21 кастрычніка 77 года нараджэння, ёсць асабісты нумар яго, за што ён прапаноўваецца ў санкцыйны спісак Еўрапейскага саюза і ў нацыянальнай санкцыі адпаведных краінаў. за тое, што ён кожнага дня фактычна спраўджвае агрэсію супраць Україніны і падтрымлівае вайну лебедева ксения петровна все мы таксама ведаем восьось думаю что пасля гэтага эефіру яна прысвеціць я думаю і мне адпаведную пра программуу это будзе цікава паўплываў я на яе ці не яшчэ раз прапагандыстаў 20 асобаў список супрацоўнікаў сферы спорта кіраўнікоў разнастайных федэраў якія на репрессивную политику спорте супраць белорусских сспортацев и вот таксама поглядим у нас тут э, унесено пропановую ад односинах до да, 36 особ открываем и трапляем на прозвише репкин сергей борисович э, ректор бел беларускаского государственного университета физической культуры и спорта зразумела что в рэпрэсіі ў адносінах і выкладчыкаў і спартоўцаў, якія навучаліся ў гэтым ВНУ. Ільіч Сергей Николаевич, тлумачуў з ангельскай мовы гэта падрыхтавана. Кіраўнік правого дэпартамента Белай федацыі футбола. Зразумела, што дзеецца ў футболе і хаця ж бы і вуліна вспомнинім з вамиамі узгадаем пры гэтай нагодзе, колькі рэпрэсій у футболе ажыццяўляюць кіраўнікі, так званыя кіраўнікі беларускага футболу члены палаткі прадстаўнікоў ну тут все ясна і зразумела гэта ты асобы якія прымаюць заканадаўчыя акты які падтрымліваюць агрэсію якія прымаюць заканадаўчы акты сённяшняй беларусі на падставе якіх рэппресссуюць беларусаў вельмі часто нават не на падставе ніякіх законаў хутчэй за ўсё але яны як дэпутаты могуць на гэта рэагаваць маюць абавязак на гэтаваць не рэагуюць мы ўносім их таксама на Асобная тэма гэта список чыноўнікаў, якія займаюцца ці адказныя за знішэнне польскіх могілак на тэрыторыі Беларусі А шмяскі район вёска мікулішкі Гродзеинская вобласць і гэты список у нас налічвае колькі асобаў ну, я нават не бачу колькі асобаў Але гэта мае меншае значение Я думаю что тут каля 30 асобаў, депутаты мясцовыя якія на гэта не рэагуюць кіраўніцтва адпаведнага района а, ну паглядзім янчевская рина генриковна 1166 -го года рождения депутат ашмянского районного савета депутатов і вось так по кожнай асобе трэба падрыхтаваць усе дадзеныя абгрунтавання знайсці спасылкі у інтэрнэце на публікацыі на іх матэрыялы заявы рашэнні і гэтах далей І для таго каб працаваць одну асобу две-3 асобы лепш так скажу гэта адзін дзень працы І вось гэта пытанне чым займаюцца тым ліку дэмакратычныя сілы П пытанне санкцыйных аб, аб, магчыасцію абыхода санкцыій гэта вельмі, критычна вельмі важное пытанне Я думаю что мы чулі з вами аб тым что дзякуючым ты ліку нашим намагам Еўрапейскі советвет е прыняў рашэнне об увянні крымінальнай адказнасці за абыход санкцыій у адносся дах асобаў юрыдычных асобаў уладальнікаў гэтых асобаў які дапамагаюць абыходзіць санкцыі гэта вельмі важная справа і якраз вось барацьбу супраць абыхода сансую вядзе у тым ліку нашашая каманда якая показывае ўсім міжнародным партн партнерам ерыамериканскім брытанскім еўрапейм скім усе тыя дзірки, якімі карыстаецца режим Лукашенко, каб обысці санкцыі. Увогуле я хочу сказаць, что за вось апошні час на ім падрыхтаваны фактычна ну, больш за 200-210 асоб для ўнесення с списки Еўрапейска союзюа і у розныя краіны нацыянальальные списки Ты будуць прыняты конечно не залежыць ад нас. Не, я не правы залежыць ад нас бо мы падрыхтоўваем глебу але ўжо рашэнне юрыдычна прымаюць адпаведныя структуры Я лічу вельмі помылковым пазіцыю что не прыяняць санцы у адносінах лукашэнкі нібы ваць ему магчымасць яшчэ дамовіцца з Европай і як бы не уступіць у адкрытую вайну по зямлі у адносінах до Украы бо фактыч мы разумеем что лукашенко марионетка Пута і ён атрымлівае гэта дадатковы часткай падрыхтавацца да яшчэ больш жорсткай жудаснай войны уже з уцягваннем беларускіх вайскоўцаў у вайну в украіне але сёння гэтую хвіліну як калі мы размаўляем калі мы глядзім гэта відэа катуюць беларусаў у вязніницах сёння адбываются рэпрэсіі менавіта ў гэтую секунду і мы не можем бытьць абыявы до да гэтага і вось про гэта мы кажам еўрапейскім партнёрам як бы там ни было я перакананы что усе гэтыя асобы якія мы прапановываем успех яны будуць да у перспектывы прыцягнуты прыцягнуты до адказнасці крымінальнай адміністратыўнай іншай адказности ці забароне уезду уж многі краіны свету на фактычна многіе десятгоддзі можажа і на ўсё жыццё просто я позволіў сабе рассказать вам про гэтую працу некалькі словаў і я думаю что у Яна патрэбна дзеля таго, каб тых, хто здійсняе злачынствы, адчувалі адказнасць за тое, што яны робяць.. Да, я лічу, што галоўнае было бы адказнасць крымінальная. На сённяна можа мала рэальная, але мы над гэтым таксама працуем і ўсе ты, хто здясняюць злачынствы, ведаюць пра гэта. і нават я бы подумаў на баку шмат з іх, хаця не хачу быць на іх баку, ці варта ўвогуле кудысьці выязджаць можа штосьці здарыцца на мяжы а можа хтосьці будзе затрыманай а можа хутка у адноссі такой асобы адбуецца суд у адной з еўрапейскіх краінаў пожывем побачым адказнасць яна будзе і гэтую працу трэба працягваць дзеля будучыні дзеля таго каб гэтую скрыню пандоры мы моглилі зачыніць скрыню злачынстваў якую адкрыў на нашай зямлі режим лукашэнкі жыве белаусь